надыходзіць раство. За окном снегопад, устилая метелица коўдрую дол. Елку тата принес, символ свята со свят. Мама стравы колядные ставить на стол. Мы запаливаем свечку, кладем по добру жменю сена, каб счастили новые дни, каб жила и заўсёды была Беларусь нашей верой и мерой людской добрыни. Понад стрехами хат, над молчанием дорог, хай молитвой плыве благословенье надей, надыходзіць раство, нараджаецца Бог, каб ніколі ўжо не пакінуць людзей. За святочным столом разом наша сям'я, Ойча наш, с нами будь, тройчы я паўтару. Добрых, светлых калядаў, радзіма моя, з нараджэннем Христовым, моя Беларусь.